Уявіце сабе, раніца, сонейка свеціць, настрой цудоўны, вы ідзеце на любімую працу і раптам даведваецеся, што вас звольнілі без кампенсацыі, без папярэджання. Ці гатовы вы да раптоўнага знікнення крыніцу даходу? Маральна падрыхтавацца да гэтага немагчыма, а матэрыяльна, ці ёсць у вас грошы на чорны дзень? Між тым, непрадбачаныя сітуацыі здараюцца пастаянна. Ламаецца машына, выходзіць са строю ноўтбук ці ўзнікае патрэба ў тэрміновым лячэнні. Гэта не страшылкі, гэта проста жыццё. Фінансава падрыхтавацца да крызісу не проста магчыма, а неабходна. Падушка фінансавай бяспекі – гэта ваш базавы must-have, і справа не толькі ў лічбах на рахунку. Грошы на чорны дзень даюць магутны псіхалагічны эфект, дазваляюць не панікаваць у складаных сітуацыях і прымаць узважаныя рашэнні. Калі вы хочаце навесці парадак у фінансах, падушка бяспекі – адзін з першых пунктаў праграмы выратавання. І тут узнікаюць тры пытанні. Колькі трэба назбіраць, дзе гэтыя грошы захоўваць і як увогуле гэта зрабіць? Колькі? Класічная рэкамендацыя ад 3 да 6 месяцаў вашых выдаткаў. Звяртаю увагу, менавіта выдаткаў, не доходаў. Каб зразумець сваю лічбу, варта хаця б 2-3 месяцы весці ўлік расходаў. Дарэчы, на маім канале ўжо ёсць відэа, як гэта зручна зрабіць у Google Sheets. Спасылка будзе ў апісанні. Памер падушкі залежыць ад вашай сітуацыі. Калі вы адна, без крэдытаў, хопіць падушкі аб'ёмы 3-месячных затрат. Калі у вас сям'я і вы адзіны карміцель, мінімум 6 месяцаў. Фрылансерам і самазанятым лепш мець запас на 12 месяцаў, бо даход менш прадказальны. Дзе захоўваць адкладзеныя грошы? Галоўнае правіла – не трымайце ўсе яйкі ў адным кошыку. Па-першае, абавязкова збірайце ашчаджэнні асобна, не на бягучым рахунку. Зберажэнні не павінны змешвацца з паўсядзённымі выдаткамі. Па-другое, дыверсіфікуйце па валютах. Беларускі рубель можа істотна і нечакана вагацца. Таму частку сродкаў варта трымаць у цвёрдых валютах – доларах США, еўра ці нават швейцарскіх франках. Гэта абароніць пакупніцкую здольнасць вашых грошай. Якая частка будзе ў беларускіх рублях, якая не, заўсёды толькі ваша рашэнне на падставе асабістага досведу і пажаданняў. Трэба мець на ўвазе, што нават цвёрдыя валюты губляюць сваю вартасць на інфляцыі, таму грошы не павінны проста ляжаць пад матрацам. Яны павінны крыху працаваць і адначасова быць хутка даступныя. Аптымальнае рашэнне – захоўваць пад працэнт. Шмат фінансавых экспертаў лічаць, што такі інструмент, як акцыі, не падыходзіць для падушкі фінансавай бяспекі. Іх кошт можа рэзка ўпасці менавіта ў той момант, калі вам спатрэбяцца грошы. Таму рэкамендуецца выбіраць менш рызыкоўныя інструменты, напрыклад, банкаўскія ўклады або высокапрацэнтныя ашчадныя рахункі. Я праверыла дадзеныя на старонцы Белстата, і паводле дадзеных Белстата ўзровень зберажэнняў на Беларусі ўвесь час расце. Калі палічыць працэнт укладаў адносна сярэдніх даходаў на асобу, то выйшла, што ў 2024 годзе беларусы адкладалі прыкладна 211 рублёў на месяц. На старонцы Мінфінбай я праверыла, якія ўклады прапаноўваюцца на беларускім рынку. У цэлым уклады можна падзяліць на дзве асноўныя катэгорыі у беларускіх рублях і ў замежнай валюце. І ў кожнай з гэтых катэгорый ёсць два тыпы – адзыўныя і безадзыўныя ўклады. Ну і паглядзім на працэнтныя стаўкі, самае цікавае. Па адзыўных укладах у беларускіх рублях максімальная стаўка – гэта каля 7% гадавых. Пры гэтым пры выбары ўкладу я рэкамендую заўсёды звяртаць увагу на два фактары – гэта капіталізацыя і магчымасць папаўнення. Капіталізацыя – гэта налічэнне адсоткаў не толькі на асноўны крэдыт, на цела крэдыта, а таксама і ўжо на налічаныя працэнты. І гэта так званыя адсоткі на адсоткі. І капіталізацыя заўсёды дае магчымасць зарабіць больш.
Паглядзім прыклад. Для прастаты ў маёй табліцы працэнты налічваюцца штогод. У рэчаістасці налічаныя працэнты сумуюцца штомесяц. У выніку лічбы нават будуць трохі большыя. Магчымасць папаўнення дазваляе ў любы момант дадаваць сродкі на ўклад. І гэтыя дадатковыя грошы таксама пачынаюць працаваць. І вось, да прыкладу, я ўявіла, што я буду дадаваць па 100 рублёў, і ў доўгатэрміновай перспектыве капіталізацыя і магчымасць папаўнення могуць даць прыкметны эфект. Па безадзіўных укладах у беларускіх рублях стаўкі вышэйшыя, да 15% гадавых. Ну і паглядзім прыклад. Такім чынам, з 1000 рублёў за 5 год можна зарабіць ад 350 да 1011 рублёў. Розніца амаль выходзіць у 3 разы. Што тычыцца замежнай валюты. Адзіўныя ўклады я нават не разглядала, стаўкі па іх мінімальныя з магчымых. Гэта тое ж самае, што трымаць наяўныя грошы дома. Па безадзіўных укладах, напрыклад, у доларах, максімальная стаўка каля 1,9% гадавых. На першы погляд, уклады ў беларускіх рублях выглядаюць вельмі прывабна, але важна яшчэ ўлічваць і інфляцыю. На старонцы World Bank Group можна знайсці статыстыку, што па дадзеным за 2024 год інфляцыя беларускага рубля склала 5,8%, а за апошнія 10 год сярэдні ўзровень інфляцыі склаў 8,3%. І гэта значыць, што 7% па адзіўных укладах нават не пакрываюць інфляцыю. І, дарэчы, аналагічная сітуацыя з укладамі ў доларах. 1,9% па ўкладу ніжэй за сярэдні ўзровень інфляцыі долара за апошні 10 год, які склаў 2,9%. Такім чынам, з усіх варыянтаў укладаў найбольш канкурэнтна здольнымі выглядаюць безадзіўныя ўклады ў беларускіх рублях. Але важна памятаць, што з даходу на Беларусі яшчэ вы павінны будзеце заплаціць 13% падатку. Аднак нават з улікам інфляцыі гэтага падатку уклады аказваюцца лепшымі за грошы пад матрасам. Тут важна не разглядаць уклады як магчымасць зарабіць. Важна ставіцца да ўкладаў як да магчымасці захаваць свае грошы, а не прымножыць іх. Добра, класці сродкі пад працэнт – перспектыўнае рашэнне. Але што класці, калі ашчаджэнняў няма? Як назапашваць, калі няма з чаго? Калі вам складана адкладаць грошы, паспрабуйце карыстацца гэтымі парадамі. Ужывайце метад рэверсіўнага планавання ці адкладвайце адразу пасля атрымання зарплаты. Паспрабуйце ашчаджаць 10% ад уваходных плацяжоў. Не атрымліваецца 10, ашчаджайце 5. У назапашванні не бывае маленькіх сум. Пачнёце сёння адкладаць 100 рублёў штомесяц, праз год будзеце мець 1200 рублёў накапленняў. А калі нават не паспрабуеце, будзеце мець 0 і патэнцыяльны крэдыт на рамонт халадзільніку. Стаўце дасягальныя, але канкрэтныя мэты. Назбіраць $5000 здаецца нерэальным? Збярыце спачатку 500. Маленькія перамогі таксама матывуюць. Паставьце дакладную мэту на дакладна вызначаны тэрмін. І паверце, нават знешнія абставіны пачнуць працаваць на дасягненне гэтай мэты. Галоўнае – моцна захацець і дакладна ведаць, што, калі і ў якім памеры вам трэба. Вельмі дзейсны лайфхак – наладзіць аўтаперавод у банкаўскім дадатку ў дзень зарплаты. Мы штодня марнуем энергію на дробныя рашэнні і можам сумнявацца ў дробязях – кава ці гарбата, адкласці ці патраціць. Аўтаматызацыя здымае апошняе пытанне назаўсёды. Так незаўважна зберажэнні пачнуць расці самі, без спакусы іх патраціць. Напрыканцы падсумую, каб пачаць збіраць падушку фінансавай бяспекі, неабходна толькі 4 крокі. Першае. Падлічыце свае штомесячныя выдаткі.
Другое. Пастаўце мэту. Мінімум у трохразовым памеры штомесячных выдаткаў. Трэцяе. Адкрыйце асобны рахунак для зберажэнняў. І чацвёртае. Наладзьце аўтаматычны перавод у дзень зарплаты. Чым большая падушка фінансавай бяспекі, тым менш рэчаў мы мусім рабіць і тым больш можам сабе дазволіць. Напішыце, калі ласка, у каментарах, на колькі месяцаў вам хопіць грошай, калі сёння знікнуць усе вашыя даходы. Вельмі цікава даведацца. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступных відэа.